Прыпынак «Областная больница». Паважаныя пассажиры, наш троллейбус рухается по маршруту номер 1. Наступны прыпынак – станция тэхнічнага абслугоўвання номер 2. Асцярожна, дзверы зачыняются. Прыпынак – станция тэхнічнага абслугоўвання номер 2. Наступны прыпынак – усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, калі вы зайшлі ў тралейбус, калі ласка, прад'явіце праязныя дакументы. Не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовыя праязныя дакументы можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак усходні мікрараён. Наступны прыпынак – дзіцячы гарадок. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення тралейбуса. Нагадваем вам, паважаныя пассажиры, што выхад з тралейбуса ажыццяўляецца праз усе дзверы, а пасадка – праз сярэднія і заднія. Прыпынак дзіцячы гарадок. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняются. Прыпынак парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Наступны прыпынак – тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Дапамажыце ім пры выхадзе з тралейбуса. Будьце узаемна ветлівымі. Прыпынак Богданчука. Наступны прыпынак завод. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, калі вы знайшлі ці ўбачылі ў салоне тралейбуса пакінутыя без нагляду рэчы, паведаміце пра гэта вадзіцелю. Прыпынак завод. Наступны прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, наш троллейбус рухается по маршруту номер 1. Прыпынак цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняются. Прыпынак зялёная. Наступны прыпынак мопра. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, калі вы зайшлі ў тралейбус, калі ласка, прад'явіце праязныя дакументы. Не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовыя праязныя дакументы можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак мопра. Наступны прыпынак праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняются. Паважаныя пассажиры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні.
Прыпынак праспект Машэрава. Наступны прыпынак цэнтральны універмаг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак цэнтральны універмаг. Наступны прыпынак Карла Маркса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры. На прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення тралейбуса. Нагадваем вам, паважаныя пасажыры, што выхад з тралейбуса ажыццяўляецца праз усе дзверы, а пасадка праз сярэднія і заднія. Паважаныя пасажыры. Уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Дапамажыце ім пры выхадзе з тралейбуса. Будьце узаемна ветлівымі. Прыпынак Карла Маркса. Наступны прыпынак гімназія нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак гімназія нумар 1. Наступны прыпынак Прамбудбанк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры. Калі вы знайшлі ці ўбачылі ў салоне тралейбуса пакінутыя без нагляду рэчы, паведаміце пра гэта вадзіцелю. Прыпынак Прамбудбанк. Наступны прыпынак Аўтавакзал. Паважаныя пасажыры. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Аўтавакзал. Паважаныя пасажыры. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.